Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, троху неўзвычайны дзень і час, тым не менш, з намі палітычны аглядальнік, гісторык Александр Фрыдман. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Як звычайна, вельмі шмат розных міжнародных і ўнутрыбеларускіх падзеяў і навінаў маем, каб абмеркаваць, але давайте, можа быць, пачнем з не з так конкретно беларускай, але можа быть у любым выпадку звязаная. Пакуль что, глядзіце, с аднаго боку, вось зараз прыходзяць інфармацыі про тое, что Норвегія, Ірландыя, Іспанія, можа быть ужо до гэтага часу і іншыя якія дзяржавы прызналі Палесціну у якасці дзяржавы. З другога боку, міжнародны крымінальны суд у Гаазе, я, правда, написал, выдаў ордер, но это неправильно, недокладная информация, не выдаў, а нешта там плануе, там, ці як там оно правильно іх там, але размова ідзе про ордер для Нетаньяху. И то есть вот про что это сведчит, что это за настрои, то есть это антыизраильские настрои во ўсім свете, то есть про палестинские, про арабские, ці гэта все ж таки признание ўсім светом, что Израиль ну неяк перабольшвае свою вайсковую аперацыю, якую ён вядзе у сектары Газа, там ці што, вот як вы ацэньваеце усе гэтую сітуацыю, калі прааналізаваць і скласці, паспрабаваць скласці ўсе гэтыя навіны у адно? Ну, пачнем з таго, што антыізраільскія настроі яны сапраўды ў свеце вельмі моцныя, і гэта тычыцца і арабскіх краінаў, мусульманскіх краінаў, ну гэта было відавочна, зразумела, там яны заўсёды былі такімі. Гэта і працэсы ў Еўропе назіраюцца пераважна у заходняй Еўропе, так што тое, што палестынскі бок будзе перамагаць у прапагандысцкай вайне, ну тут нічога надзвычайнага няма. Такая логіка блізкаўсходняга канфлікту. У вайне ваеннымі метадамі перамагае звычайны Ізраіль, а вось што тычыцца прапаганды і грамадскай думкі, ну тут пераважна, асабліва ў апошнія дзесяцігоддзі, перамагае палестынскі бок. Так што тут нічога надзвычайнага, нечага ну зусім новага не адбылося. Калі паглядзець на сённяшняе рашэнне Іспаніі, Ірландыі і Норвегіі, я думаю, што больш краінаў там не будзе, там хутчэй ішло пытанне тое, што гэта зробяць Ірландыя і Іспанія, яно было вядома. Тут хутчэй было такое пытанне трэцяе, хто будзе трэцім, ці гэта будзе Бельгія, альбо гэта будзе Норвегія. Ну, у выніку атрымалася, што Норвегія таксама нічога надзвычайнага тут няма. У Норвегіі досыць складаныя адносіны з Ізраілем яшчэ з 70-х гадоў. Вось, і Норвегіі вельмі моцныя прапалестынскія настроі. Так што тое, што далучылася Норвегія, тут нічога надзвычайнага няма. А што тычыцца Ірландыі, ну, напэўна, цяжка знайсці краіну на сённяшні момант у Еўропе, дзе прапалестынскія настроі былі больш моцныя, чым у Ірландыі. Там нават вельмі задавальненнем параўноўваюць лёс Ірландыі і барацьбу Ірландыі з Великабрытаніяй з барацьбой палестынцаў супраць Ізраіля. Сам гэты факт прызнання, ну, ён прынцыпова нічога не змяняе. Ну так, палестынскаму боку, асабліва Махмуду Абасу ў Рамалі, яму будзе прыемна, што вось зараз яшчэ далучыліся две краіны Еўразвяза, Швецыя прызнала яшчэ раней, і яшчэ адна вось такая досыць заможная краіна, як Норвегія. Гэта ж не рашэнне Еўразвязу. Я б тут у якасці анекдота просто б дадаў. Што тычыцца Беларусі, Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі, дык яна прызнала дзяржаву Палестына разам з Украінскай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікай і Савецкім Саюзам яшчэ ў 88 годзе. Ну, прызналі і прызналі. Таму і ёсць у Мінску дыпламатычнае прадстаўніцтва Палестыны. А што гэта прынцыпова змяніла за гэтыя дзесяцігоддзі? Асабліва нічога. І таксама нічога радыкальна не зменіцца вось гэтым крокам Іспаніі і астатніх. Гэта не такі ўжо ўплывовыя краіны, каб яны там маглі на нешта сур'ёзнае паўплываць.
Што тычыцца міжнароднага крымінальнага суду і гэтага ордера на арышт, абмеркаванага ордера на арышт Нетаньяху і міністра абароны Ізраіля Галанта, то адначасова, дарэчы, яны жадаюць выдаць таксама ордеры на арышт кіраўніцтва Хамаса, Ісмаіла Ханіі, Мухаммеда Дейфа і Яхья Сінуара. То бок, канешне, гэта такая выглядае для ўсіх звонкава, хто не ў тэме, так бы мовіць, досыць прыгожа. Ну вось глядзіце, Хамас павінен быць пахараны, таму будзе ордер на арышт для кіраўніцтва Хамаса, і адначасова ізраільскае кіраўніцтва за тое, як Ізраіль праводзіць гэтую ваенную аперацыю, іх таксама трэба пакараць. То бок, тое, што прадставіў прокурор Карым Хан, гэта выглядае для шмат каго ў свеце прыемна, тым больш, што Хамас будзе хуткім часам вельмі хутка выцеснены з грамадскага пункту гледжання, і ўся ўвага будзе менавіта на Ізраіль. І фактычна ізраільскае кіраўніцтва дэмакратычнай дзяржавы паставілі разам з хамасаўскімі тэрарыстамі. Ну, канешне, такая ўвогуле абмеркаванне гэтага пытання моцна шкодзіць рэпутацыі дзяржавы Ізраіль. Но ўсё выглядае не так проста. Калі б Хан быў упэўнены ў тым, што ў яго атрымаецца, яны б гэта ўсё зрабілі бы і ўжо потым паведамілі пра сваё рашэнне. А зараз ён звярнуўся да грамадскасці, што ён жадае гэта зрабіць. Ён павышае тым самым і сваю, уласна кажучы, папулярнасць. Ці гэта будзе ў выніку зроблена? Пытанне адкрытае. Злучаныя Штаты будуць намагацца гэтае рашэнне прадухіліць. Еўрапейскія краіны, такія як Германія, будуць таксама намагацца гэтае рашэнне прадухіліць. Не ўдаваючыся ў падрабязнасці, скажу так, яно насамрэч вельмі спрэчнае. І тыя абвінавачанні, якія высоўваюцца супраць кіраўніцтва не ваеннага кіраўніцтва і грамадзянскага кіраўніцтва Ізраіля, назовем іх так, яны вельмі спрэчныя, і з майго ўласнага пункта гледжання яны прадзятыя, яны не адпавядаюць рэчаіснасці. Але ізноў жа, гэта пытанне адкрытае, тут можна і надалей весці розныя спрэчкі. Мэта ж у суда ў гэтым пытанні у Карыма Хана, яна відавочна не юрыдычная, яна пераважна палітычная, і мы можам таксама адкрыта казаць і пра выпадак, звязаны з той выдачай ордера на арышт Пуціна. Тое, што прычына галоўным чынам усё ж такі не юрыдычная, а палітычная, ну гэта ж відавочна. У гэтым свеце хапае людзей, хапае дыктатараў, супраць якіх можна было б вынесці ордер на арышт. І гэта і Пуцін, і гэта былы прэзідэнт, загінуўшы прэзідэнт Ірана Раісі. Ну і ўрэшце рэшт мы можам у гэтым кантэксце задаць сябе пытанне: калі міжнародны крымінальны суд выдае ці абмяркоўвае выдачу ордера на арышт ізраільскага кіраўніцтва, дык як выглядае гісторыя з Александром Лукашенко? Тое, што Лукашенко ў гэтай вайне дапамагае Расіі, і тое, што тыя абвінавачанні, якія былі высунуты супраць Пуціна, што Лукашенко ў гэтых працэсах таксама ўдзельнічае, ну гэта відавочна для ўсіх тых, хто цікавіцца палітыкай, для ўсіх тых, хто назірае за палітыкай. Гэта відавочна, зразумела і для суддзяў міжнароднага крымінальнага суда. Але ж ордер на арышт Лукашэнкі пакуль не выдадзены, і гэтае пытанне зараз яно ўвогуле не ўздымаецца. Не ўздымаецца, хутчэй за ўсё, менавіта праз палітычныя чыннікі, таму што лічыцца на дадзены момант не мэтазгодным. Вось, дарэчы, я выбачаюся, што перабіваю. Мне просто было цікава, чаму ж вот толькі столькі часу, столькі дакументаў нібыта перададзеныя. Это латушка не дапрацоўвае? Ці там нешта, нейкія палітычныя, там, я не ведаю, рашэнні, там палітычнай волі не хапае дзесьці альбо ў Гаазе, альбо яшчэ дзе? Я лічу, што асноўныя гульцы, якія ў стане паўплываць на рашэнне міжнароднага крымінальнага суда, тут проста не трэба ставіцца да дзейнасці гэтага суда наіўна. Гэтым судом зроблена сапраўды шмат.
Вось тое, што тычыцца злачынства ў былой Югаславіі, трыбунал па злачынствам у Югаславіі. Так, гэта ўсё было зроблена, гэта было мэтазгодна, гэта было патрэбна. Але ж калі мы уважліва разглядзім гэтую гісторыю, дык мы пабачым, што стаўленне да розных канфліктаў, да розных войнаў, яно досыць селектыўнае. Вось як, дарэчы, вельмі трапна заявіў ізраільскі сёння, ну, назовем его так, израильский филантроп Леонид Невзлин, былы расійскі алігарх, і он калі паглядзеў вось тое, што было высунута супраць Нетаньяху і Галанта, то ён слушна заявіў, што ўсё тое, усе гэтыя пункты, якія вылучаюцца супраць ізраільскага кіраўніцтва, гэта ўсё можна было бы выкарыстаць як абвінавачанне супраць Пуціна. У выпадку Пуціна абралі, ну, такі, назовем гэта так, досыць сціплы артыкул по прынцыпу, ну, не трэба нам збіраць усю гэтую інфармацыю, гэта зашмат, мы абярем вось канкрэтную маленькую тэму, каб выдаць такі ордер на арышт Пуціна. Ну, у пэўным сэнсе, канешне, гэта палітычнае рашэнне. А што тычыцца Лукашэнкі, ну, як мне падаецца, такія рашэнні пакуль не фарсіруюцца і не прымаюцца, таму што у гэты зацікаўленыя у такога кшталту рашэннях, яны не бачаць у гэтым палітычнай мэтазгоднасці. Вось у выпадку Лукашенко, ну, мне падаецца, што гэтую мэтазгоднасць не бачыць. Вось калі Лукашэнкі супраць яго выдаць такі ордер на арышт, ну, тым самым яшчэ больш абмежаваць яго і без таго невялікія магчымасці для ўласнай гульні. Ну, я думаю, што гэты аргумент ён не слушны, таму што Лукашенко ўжо давно сам сябе ўсё абмежаваў і асаблівых магчымасцяў у яго няма. Ну так, сапраўды, дарэчы, вось прыйшла інфармацыя пра тое, што следам за выдаткаваннем вялікай сумы грошай на узмацненне беларускай польскай мяжы, польска-беларускай з боку Польшчы, Польша готовая павялічыць і колькасць вайскоўцаў на беларускай граніцы, таму што не спыняюцца, а нават дзесьці і павялічваюцца колькасці спробаў нелегальнага перахода мяжы з тэрыторыі Беларусі у Польшу. Ну вось, як вы лічыце, ўсё ж таки, ці ёсць прыкметы таго, што набліжаецца чарговы нейкі мігранцкі крызіс, і адразу наўздагон вось гэтыя зараз якія працэсы ідуць у той же самай Польшчы, дзе судзяць людзей, якія працавалі на выведку на нейкую, на Москву і на беларускія спецслужбы. Гэта пра што сведчыць? Усё ж таки пачалі чысціць гэтыя аўдзіевы канюшні, ці гэта, ну, патрапіліся пад руку, ці стала гэта працэсам і разуменнем таго, што шмат вельмі разгалінаваных спецслужбоўскіх сетак на тэрыторыю Европы знаходіцца. Што тычыцца мігранцкага крызісу, дык ён і не спыняўся, ён працягваецца, ён проста ідзе больш так павольна, а што магчымасці у Беларусі і Расіі пагоршыць сітуацыю яны ёсць. Ну, гэта відавочна. Тут жа пытанне не столькі ў колькасці, а ў геаграфіі людзей, якія ідуць. Раней гэта ўсё ў 21 годзе, яно было, ў прынцыпе, ўсё відавочна. Гэта былі Сірыя, пераважна Сірыя і іракскі Курдыстан. Гэта былі такія галоўныя рэгіёны, з якіх праз Беларусь прывозілі людзей, якія далей накіроўваліся на мяжу. Зараз гэта выглядае ўсё куды больш разгалінавана. Тая ж федэральная паліцыя Германіі, якая рэгіструе тых людзей, якія прыйшлі праз Беларусь і Польшчу і апынуліся ў выніку ў Германіі, яны фіксуюць вось вельмі такую розную геаграфію. Тут такія краіны, як Эрытрэя, Эфіопія, Шры-Ланка і іншыя. То бок і амаль аднолькавы сцэнарый заўсёды. Людзі прыязджаюць не ў Мінск, яны прыязджаюць у Маскву, далей праз Маскву яны альбо праз Расію яны накіроўваюцца ў Беларусь, ну а далей ужо ідзе праз Польшчу альбо краіны Балты, далей на захад, канчатковая мэта звычайна гэта Германія. Так што вось толькі ўжо гэтая геаграфія яна сведчыць пра тое, што магчымасці закідваць людзей
з розных краінаў і напэўна вялікай колькасці яны ў Беларусі і ў Росіі, паколькі гэта відавочна сумесны праект, яны прысутнічаюць. Так што сітуацыя можа ў любы момант пагоршыцца менавіта напэўна тады, калі Расія для сябе вырашыць патрэбным паспрабаваць нешта зрабіць. Я думаю, што ў другой палове года, асабліва у зімовы час, калі сітуацыя на заўсёды абвастраецца, бо там людзі паміраюць на мяжы ад холаду і голаду і іншыя такія вельмі жахлівыя рэчы здараюцца, і гэта можна вельмі добра выкарыстаць у прапагандзе, што беларускі, расійскі, асабліва беларускі бок, дарэчы, яны і робяць, што вось у гэты момант сітуацыя можа абвастрыцца. Можа, нешта будзе дадатковае у наступныя дні перад выбарамі ў еўрапейскі парламент. Ну, пакуль такая дынаміка, што каб сітуацыя вось рэзка пагоршылася і у цікачоў стала больш, пакуль такой сітуацыі няма. Хаця ізноў жа ўсё можа змяніцца ў любы момант. Што тычыцца Польшчы, то гэта, канешне, пытанне складанае. Калі ствараюцца камісіі, пачынаюцца праверкі, арыштоўваюць людзей, абвінавачваюць у супрацоўніцтве з рознымі замежнымі выведкамі, гэта ўсё выглядае складана. Тут трэба падыходзіць да кожнага выпадка асабіста. Тое, што Расія і Беларусь працуюць на тэрыторыі Польшчы, ну, гэта відавочна. Тое, што там агентаў хапае, гэта таксама відавочна з майго пункта гледжання. З другога боку, канешне, існуе небяспека, што ўсё можа дайсці да нейкай шпіянаманіі, істэрыі, калі будуць затрымлівацца людзі, пераправярацца і іншае па прынцыпу, ну мы лепш вось чалавека возьмем, там арыштуем, пераправерым, чым мы гэта не зробім. Вось такая небяспека, яна зразумела існуе. Мне застаецца толькі верыць у гэтым сэнсе ў тое, што Польшча гэта ўсё ж такі трывалая дэмакратыя і адпаведна ўсе працэсы будуць праходзіць у адпаведнасці з законам і дэмакратычным шляхам. Яно то хутчэй за ўсё так і будзе. Ўсё ж таки дэмакратычныя самыя структуры і інстытуты тут ужо прайшлі пэўнае выпрабаванне, ёсць хібы, але выпрабаванні прайшлі. Мяне цікавіць іншае. Адзін з затрыманых патлумачыў сваю вось гэта працу, скажем так, на спецслужбы тым, што ну не знайшоў ён працы ў Польшчы, а грошы трэба былі. Поэтому вот как бы за пэўныя узнагароджанні і пагадзіўся сліваць інфармацыю. І з гэтай нагоды з аднаго боку я вось гляжу на тую спасылачку, якую вы выклалі у сябе у сваім тэлеграм-канале. Дарэчы, раю усім падпісацца на тэлеграм-канал спадара Александра Фрыдмана, не забываючыся, што ён лукашыстамі прызнаны экстрэмісцкім, таму калі для вас гэта бяспечна. Калі небяспечна, чытайце так. Тое ж самае тычыцца YouTube канала Еўрарадыё. Вы пішаце, дакладней вы распавядаеце пра тое, што была зневажаная сцяна праведнікаў у мемарыяла Халакоста ў Парыжы. І ну, хутчэй за ўсё, мяркуюць французскія спецслужбы, за гэтым стаяць грамадзяне Балгарыі, якія атрымалі замову на гэта злачынства з Расіі. Ну, умоўным там болгары гэта ці не болгары, людзям, якім патрэбна грошы, прыйшлі, заплацілі там па нейкім там у лепшым выпадку 100-200 еўра, і яны пайшлі і зняважылі гэты мемарыял. Ведаеце, мне ўжо не адзін раз прыходзіць такая інфармацыя, і у публічнае, і мне ў прыват пісалі, і той же самы мы тут размаўлялі з Максімам Кацам, прасці Господі, на гэтую тэму, і ён кажа, што вельмі шмат зараз у Еўропе людзей, якія за вось такое невялікае ўзнагароджанне, часам нават 5 еўра, ну, калі там размова ідзе пра наляпіць якую-небудзь налепачку, а троху там большае, там іншае зусім злачынства. Людзі гатовыя вось такія дрэнныя справы рабіць. І гэта невялікія грошы, але тут мяне больш за ўсё непакоіць тое, што каго яны вербуюць, каго яны как бы так
падштурхоўваюць да таких дзеянняў мігрантаў з Беларусі, мігрантаў з Украіны, тыя ж самых мігрантаў з России. Ну я уже не кажу там про Молдову, Румынію і ўсіх астатніх, Балгарыю і гэтак далей. То чаго можна дасягнуць, вось калі так вот можна за невялікую суму людзей падштурхнуць да злачынства. Хай вось гэта злачынства не вядзе да нейкіх таких там, я не веду, смяротных вынікаў, а большая сума і чаго чакаць? У гэтым сэнсе ім працаваць досыць лёгка. Людзей, якія гатовыя рызыкнуць, бо ведаючы, ну нават калі вось яны трапяць, будуць арыштаваны. У той же, калі ўзяць той же Парыж, у мінулым годзе людзі, які рысавалі ў розных будынках у Парыжы, іх сапраўды паліцыя затрымала. Ну, гэта былі грамадзяне Малдовы. Наколькі я разумею, там пакуль суда не было, яны таксама прызналіся, што атрымалі замову ў Расіі. А калі нават і было, ну там нічога сур'ёзнага іх не чакае. Ну што можа быць? Ну максімум там нейкі грашовы штраф. Ну могуць выслаць з краіны. Ну вось, нейкі там тэрмін у турме, ён звычайна за такія злачынствы не прадугледжаны. Ну і акрамя таго, людзі, якія ідуць на гэта, яны, як правіла, і не задумваюцца. Яны атрымліваюць вось такую магчымасць праз пасярэдніка. Ім кажуць, вось ідзі зрабі гэта і гэта, атрымаеш тое і тое. Ну вось яны ідуць і робяць. Тут можна дадаць яшчэ адзін выпадак, які, наколькі я разумею, учора адбыўся, альбо сёння нават адбыўся у Мюнхене, хутчэй учора, то бок там вандалы таксама апаганілі не помнік, магілу Степана Бандеры. Ну гэта такая звычайная гісторыя, гэта здараецца досыць сістэматычна, но гэтым разам вось на гэтым помніке Бандеру, на яго магіле там з'явіліся патрабаванні аб тым, каб правесці прэзідэнцкія выбары ва Украіне. Прычым гэтае патрабаванне з'явілася на украінскай мове. Ну, а цяпер давайте паглядзім на гэта так больш сур'ёзна. Украінамоўны чалавек ідзе на магілу Бандеры, менавіта Бандеры, якога асабліва ў заходняй Украіне, да якога ставяцца вельмі пазітыўна, назовем гэта так, і піша гэта менавіта на украінскай мове на магіле Бандеры. Ну а потым, канешне, гэта трапляе ў расійскія сацыяльныя сеткі, ўсё гэта паказваецца, што вось украінцы пратэстуюць супраць узурпатараў двукосці Зяленскага нават з палітычнымі лозунгамі на магіле Бандеры. То бок выглядае яно досыць смешна, і чалавеку, які там трошки парэфлексуе на гэты конт, будзе зразумела, адкуль гэта ўсё ідзе. Ну а таму, хто гэта не робіць, вось ён просто гэтую інфармацыю для сябе прыняў, і яна ў яго засталася, укладваюцца ў яго малюнак гэтага свету. І ў гэтым сэнсе з такімі таннымі прапагандысцкімі акцыямі можна дасягнуць шмат чаго. Што тычыцца вось гэтай узгаданай вамі акцыі ў Парыжы, каля сцяны праведнікаў, мемарыяла Холакосту, то гэта больш складаная гісторыя. Там выкарыстоўвалася так званая чырвоная рука, крывавая рука. Гэта чырвоная рука, гэта сімвал пратэстаў студэнтаў Інстытута палітычных даследаванняў, гэта элітная навучальная установа ў Францыі, так бы мовіць, кузня кадраў для французскай палітыкі і іншае. Яны, пратэстуючы ў знак салідарнасці з палестынцамі супраць ізраільскай палітыкі, яны выкарыстоўвалі вось гэтую чырвоную руку. І менавіта гэтая чырвоная рука гэта было ў сярэдзіне месяца, з'явілася на гэтай сцяне праведнікаў. То бок, што гэтым хацелі паказаць? Што вось глядзіце, французскія студэнты апаганьваюць монументы, звязаныя з Холакостом. І вось такая ідэя, калі яе закінуць у грамадства, канешне, яна пагаршае абстаноўку і таксама прымушае людзей задумацца, калі гэта насамрэч студэнты. Вось калі мы паглядзім на гэтую ўсю гісторыю з пункту гледжання французскіх яўрэяў, сярод якіх і без таго назіраецца тэндэнцыя эміграцыі з Францыі ў Ізраіль.
Зараз яны бачаць, вось на помніке з'явілася гэта і гэта зрабілі французскія студэнты. Ну відаць, сітуацыя такая ўжо дрэнная, такая катастрафічная, што сапраўды трэба як мага хутчэй з'язджаць з Францыі, пакуль зусім дрэнна не стала. Так што такімі акцыямі, таннымі акцыямі можна шмат чаго насамрэч з грамадствам рабіць. І расійскі бок гэта разумее. У гэтым сэнсе тая акцыя, якую яны правялі калі яны гэта насамрэч правялі, конечно, гэта павінна высветліць следства, з гэтымі чырвонымі рукамі, яна вельмі такая паказальная. Ну а тое, што так званыя барацьбіты з нацызмам здатныя на вось такія акцыі, ну я думаю, у гэтым пытанняў тут няма, конечно, здатныя. Дарэчы, скажите мне, як гісторык і аналітык адначасова, ўсё ж таки тое, што такія настроі, якія ёсць у зараз моладзі заходняй і Еўропы, і Канады, і ЗША, зараз как бы яны можа быць на вось такія прапалестынскія з аднаго боку, але я б назваў іх больш левацкімі, такія выступы моладзі, якія адбываюцца. Ці не падаецца вам, што ёсць нейкае падабенство с 68 годам? Такие вось, можа быть, такие моладзевыя пратэсты, студэнцкая вясна, штосьці вот такого кшталту, і да чаго там можа прывесці? Студэнцтва яно увогуле, гэта ж вядома, яно і гэта нармальна, яно радыкальнае па сваім палітычным поглядам. Гэта маладыя людзі, якія яшчэ ўпэўнены ў тым, што свет можна палепшыць, што свет можна змяніць, што з несправядлівасцю альбо з тым, што яны лічаць несправядлівасцю, трэба змагацца. Так што такія настроі яны прысутнічалі. А вось гэтае разуменне палестынска-ізраільскага канфлікту як канфлікту паміж моцным празаходнім і з пункту гледжання шмат каго не каланіялісцкім у двукоссі Ізраілем і з другога бока палестынцамі, якія змагаюцца за сваю свабоду і волю, ну гэта вельмі спрошчанае і з майго пункта гледжання невернае разуменне гэтага канфлікту, але яно насамрэч вельмі распаўсюджана. Што тычыцца такіх ультралевых поглядаў, ну так, сярод еўрапейскага студэнцтва іх сапраўды хапае. Просто ўсё тое, што мы зараз бачым у Злучаных Штатах альбо ў Еўропе, гэта выклікае абурэнне і альбо расчараванне, альбо неразуменне сярод тых, хто ў прынцыпе ад гэтага свету далёкі. Я, як чалавек, які вельмі добра ведае гэты свет, так бы мовіць, знутры, я увогуле не здзіўлены, я нічога іншага не чакаў. Мне вядомы гэтыя студэнцкія настроі. Так, безумоўна, ёсць розныя, конечно, ёсць розныя студэнты. І вось тыя, хто там актыўна удзельнічаюць у гэтых акцыях ва універсітэтах, калі гэта ўвогуле студэнт, там далёка не ўсе студэнты, гэта меншасць. Але гэта такая пасіянарная, актыўная меншасць. Меншасць, якая свае погляды актыўна імкнецца навязваць большасці, пасіўнай большасці, якая проста за гэтымі працэсамі назірае. Калі ўзяць 68 год, то надзея на тое, што вось гэтага антыізраільскага прапалестынскага руху можа адбыцца нешта больш вялікае, новыя маштабныя пратэсты, якія ўскалыхнуць Еўропу і Злучаныя Штаты, нешта накшталт пратэстаў супраць вайны ў В'етнаме у 60-е гады, альбо тых жа таксама в'етнамская тэма прысутнічала. Пратэсты ў Еўропе, гэта, як мне падаецца, надзея расійскага боку, надзея расійскай прапаганды. Яны гэта выказваюць. Іншая справа, што нават расійскія амерыканісты, якія разумеюць сітуацыю ў Злучаных Штатах, яны лічаць, што нічога з гэтага не атрымаецца. Такіх вялікіх пратэстаў не будзе. Пратэсты гучныя, пратэсты будуць працягвацца, але у іх будуць новыя хвалі, магчыма, калі будзе выдадзены ордар на арышт Нетаньяху, будзе новая моцная хваля пратэстаў, але прынцыпова радыкальна сітуацыю, я думаю, яны не зменяць. Такіх велізарных пратэстаў, як у 68 годзе, не будзе. Давайте яшчэ трошку пра ўсход, але з беларускага кантэксту. Раісі
яго смерць прэзідэнт Ірана і можа быть знак для Лукашэнкі. Дарэчы, чаму не паляцеў на пахаванне, чаму адправіў замест сябе алейніка, і увогуле як можа гэтая ўся сітуацыя паўплываць на Беларусь? Ці гэта так далёка, што ніякім чынам до нас ніякага дачынення не мае? Я б сказал так, конечно, для любого диктатора, які так долго знаходзіцца ва ўладзе, як Александр Лукашенко, назіраць за тым, як сыходзіць паплечнік, а Раісі ў пэўным сэнсе ён быў яго паплечнікам. Так, Раісі не так доўга займаў гэты прэзідэнцкі пост у Іране, і галоўным ён там, зразумела, не з'яўляецца, але Раісі гэта вельмі важная частка гэтага рэжыма. І менавіта Раісі разглядаўся як магчымы наступны сапраўдны кіраўнік Ірана на месца Аяталы Хаменеі, які ўжо ў такім вельмі сур'ёзным узросце знаходзіцца. Так што фігура насамрэч была сур'ёзнай. Той, як Лукашенко свой ліст напісаў Раісі, што гэта быў і сябар Беларусі, і такі ўзнёсак уклаў у развіццё беларуска-іранскіх адносінаў. Вось такая важная фігура. Но можна было б чакаць, што сапраўды Лукашенко туды адправіцца. Чаму не адпраўляецца? Ну, можа, я бы гэты момант не выключаў, што ён для сябе вырашыў, што ў гэты рэгіён лятаць гэта не самая такая добрая справа. Зараз мы ж ведаем гэтую гісторыю, якая вось і ў канспірлагічным сэнсе продвигаецца про тое, што вось Фіца з'ездзіў у Азербайджан, усё скончылася спробай забойства. Раісі паляцеў у Азербайджан, не вярнуўся на радзіму і іншае. Так што вось Лукашенко таксама ў гэты час лятаў у той рэгіён, але паспяхова вярнуўся з Баку. Ну, можа не жадае рабіць такія рэчы. А можа зусім іншае, пабачыў, што Путін туды не збіраецца. Вось, яму паведамілі, што Путін не збіраецца, і вырашыў таксама гэта не рабіць. Трэба таксама паглядзець, як гэта будзе ўсё з пункту гледжання протакола выглядаць. Можа, іранцы не былі зацікаўлены у тым, каб Лукашенко там з'явіўся. Можа, зусім іншыя планы. Тут жа вось была гэтая навіна про тое, што там рыхтуецца таемны візіт Путіна у Беларусь. Ну, можа, у гэтым і ёсць галоўная прычына, што Путін з Лукашенком дамовіліся сустрэцца, а як яны тут будуць сустракацца, калі паедуць да Раісі? Сустракацца трэба будзе ў Беларусі. Можа, таму яны гэты візіт вырашылі ад гэтага адмовіцца. Так што тут пытанне шмат у чым адкрытае. Вось паглядзім, як яна будзе гэтае пахаванне адбывацца, і тады можна будзе зрабіць такія больш сур'ёзныя высновы. Што ж тычыцца таго, што мы бачылі ў гэтыя дні у самім Іране і па-за межамі Ірана, як насельніцтва гэта ўспрыняла. Ну так, безумоўна, былі людзі, для якіх не ўсе тыя людзі, якія там стаяць у траўрных працэсіях у Іране, не ўсе там гуляюць. Не ўсе там паказваюць там просто потому, што гэта трэба паказаць. Там хапае людзей, якія сапраўды знаходзяцца ў гэтым стане траўра, для якіх Раісі гэта гераічная, гістарычная, важная фігура. Але ж мы бачылі і другія, іншыя фотаздымкі і відэо, феерверкі, людзі, якія ў сацыяльных сетках святкуюць смерць Раісі, іранцы, якія выходзяць на вуліцы еўрапейскіх гарадоў і гэта святкуюць. Вось я тут на днях, уласна кажучы, сам такую гісторыю назіраў у Амстэрдаме, дзе іранцы сапраўды святкавалі ў цэнтры горада смерць Раісі. Так што з пункту гледжання дыктатара глядзець на такое, ну, вельмі непрыемна. Я думаю, што калі Александр Лукашенко гэтыя фота і відэо пабачыў, ён думаю, што і задумаўся пра тое, што можа чакаць і яго калісьці. Калі гэта яму ўвогуле цікава. Лукашенко ўсё ж такі такі чалавек, хутчэй матэрыяліст, нягледзячы на ўсе свае заявы. Я не думаю, што его так асабліва цікавіла тое, што там будуць думаць пасля таго, як ён сыдзе. А можа, і памыляюся, не ведаю. Момант такі, ўсё ж таки мы ўжо казалі про тое, што не самая значная фігура і не тая фігура, якая вырашае палітыку Ірана знешнюю і унутраную, там ёсць іншыя людзі, але тым не менш, як думаеце, ўсё ж таки будзе нейкае гэта значэнне, гэтая смерць мець для нашага рэгіёна?
Я думаю, что ізноў жа я б не трэба перабольшваць значэнне фігуры Раісі, але і не трэба там рабіць з Раісі нейкую абсалютна тэхнічную фігуру. Так, ён не быў галоўным чалавекам і ў Іране, але ён моцна ўплываў на іранскую палітыку. Раісі ён з самага пачатка сваёй кар'еры, ён частка гэтага рэжыма. На розныя функцыі ён там адыгрываў. І тое, што яго відавочна разглядалі як магчымага наступніка Хамейні, гаворыць пра тое, што тую палітыку, якую ён выконваў, ён не проста выконваў яе тэхнічна, ён быў аднім з рухавікоў гэтай палітыкі. Ці нешта зменіцца ў гэтым накірунку? Хутчэй за ўсё не. Калі гэтая сістэма, гэты стрэс-тэст вытрывае і там не будзе новай хвалі пратэстаў, а новай пакуль яна не назіраецца. У гэтым сэнсе аятолам трошки пашанцавала. Калі б гэты выпадак з Раісі адбыўся раней у момант жаночых пратэстаў у Іране, зусім до вось гэтай хвалі рэпрэсіяў, з дапамогай якой яны здолелі гэтыя пратэсты ізноў жа задушыць, калі б гэта адбылося ў гэты момант, магчыма, ўсё гэта яшчэ дало бы пратэстам дадатковую моц. Пакуль гэта так не выглядае, што там пасля ў сувязі з смерцю Раісі адбыліся нейкія сур'ёзныя турбуленцыі. Думаю, што турбуленцыі-то будуць, але вось такіх сур'ёзных, магутных турбуленцый гэта хутчэй за ўсё не. Што тычыцца наступніка Раісі, хутчэй за ўсё гэта будзе чалавек блізкі вось з таго ж кансерватыўнага радыкальнага атачэння, які будзе працягваць гэты курс на супрацоўніцтва з Расіяй, а гэта значыць і на супрацоўніцтва з Беларусю. Тут не трэба шукаць нейкіх асаблівасцяў. Палітыка ў дачыненні да Беларусі гэта працяг іранскай палітыкі ў дачыненні да Расіі. Гэта просто вось такая дадатковая дэталь, я б так сказаў, іранскай палітыкі ў дачыненні да Расіі. Не думаю, што яны карэнным чынам зменяць гэты вектар, яны будуць і надалей супрацоўнічаць актыўна з Расіяй, у тым ліку і ў ваеннай галіне, а гэта значыць, што хутчэй за ўсё і адносіны паміж Беларусю і Іранам застануцца на сённяшнім узроўні. Вы узгадали, і што можа быть это адна з, а можа і галоўная прычына, чаму там Лукашенко не паляцеў на пахаванне, што это тое, што вось, прынамсі, як Гаюн напісаў пра нейкі вось не таемны візіт, які яшчэ пакуль нідзе не анансаваны, Пуціна у Мінск. Можа, з-за гэтага не паляцеў, калі гэты сапраўды візіт будзе. Але калі гэты візіт будзе, вот я разумею, що это тут зараз ужо такое гаданне, але чаго, навошта? А я б тут нават сказаў, што калі гэтага, я пачну спачатку з таго, што калі гэтага візіту не будзе, яны ўвогуле ўсё роўна гэтую мэту яны дасягнулі. У тым сэнсе, глядзіце, што робіць Расія зараз вось гэтай усе дні. З аднаго боку ідзе гісторыя з гэтымі вучэннямі ядзернай зброі, якія адбываюцца. Гэта першы момант. Адначасова з'яўляецца гэтае паведамленне, нібыта Міністэрства абароны Расіі жадае перагледзець межы, водныя межы там у балтыйскім рэгіёне. І гэта зараз вельмі інтэнсіўна абмяркоўваецца на захадзе, што гэта ўвогуле азначае. Пры гэтым мы маем справу толькі з праектам. Яны пакуль нічога не прынялі, яны нічога не вырашылі, яны закінулі гэтую інфармацыю, і зараз абмяркоўваецца гэтыя сцэнарыі, што будзе, яны збіраюцца весці вайну, як яны будуць гэта весці, то бок яны пануюць у інфармацыйным полі. І гэта адбываецца зараз яшчэ ў кантэксце гэтых ядзерных вучэнняў. А зараз мы ўявім сабе, што заходзіць яшчэ інфармацыя пра тое, што Пуцін таемна збіраецца ў Беларусь, і гэта таксама мае ядзерную кампаненту. Гэты градус перасцярогі на захадзе толькі ўзмацніць. А гэта менавіта тое, чаго дамагаецца Расія. Каб на захадзе думалі пра тое, што Расія рыхтуе самыя горшыя крокі, што вось зараз яшчэ трошкі і будзе сапраўдная вайна з Расіяй, яны гатовыя гэтую вайну весці, і гэта павінна з пункту гледжання Расіі ўзмацніць на захадзе цягу кампрамісам з Расіі. То бок
по прынцыпу, ну давайте ўжо яны пайшлі зусім далёка, яны нават выпрабоўваюць ужо сваю ядерную зброю, што яны там жадаюць? Ну давайте мы ўжо зробім тое, што яны жадаюць, каб яны адчапіліся, каб быў толькі мір, бо ніхто не жадае ядерной войны. Вось у гэтым, мне падаецца, і ёсць разлік России, разлік Путина, что вось яшчэ трошачки, ну вось мы не дажалі іх у 22 годзе, яны дапамагаюць Украіне і зараз працягваюць. Але калі мы яшчэ некалькі крокаў зробім, ну абавязкова мы гэтых слабых на захадзе, мы іх дажмем, так бы мовіць, і яны зробяць усё, што нам патрэба, і ўсё мы атрымаем, што мы жадаем атрымаць. Вось гэта, як мне падаецца, пуцінскі разлік на дадзены момант, і ўсе гэтыя псіхалагічныя камбінацыі, якія адбываюцца, яны звязаны менавіта з гэтым разлікам. Цяпер, што тычыцца Пуціна, калі ён усё ж таки прыедзе, ну гэта таксама будзе выглядаць лагічна. Ужо тое, што ён першы свой міжнародны візіт за мяжу зрабіў не ў Беларусь, а ў Кітаі, ну гэта ў прынцыпе выглядае трохі дзіўна. З пункту гледжання палітыкі, ну канешне, яму патрэбна было ехаць у Кітай і там дамаўляцца. Але Кітай гэта Кітай, а хто ў яго сапраўдны саюзнік? Адзіны саюзнік, які робіць усё, што жадае Расія. Гэта робіць Беларусь. Таму лагічна было, калі першы візіт адбыўся ўсё ж таки не ў Кітай, а ў Беларусь. Ну, у гэтым кантэксце можна, канешне, сказаць, што навошта Пуціну ехаць у Беларусь, калі Лукашенко амаль кожны месяц прыязджае ў Расію. Да і да ўсяго, калі стаўленне можа быць там да Беларусі такое, як да Тамбоўскай губерніі, умоўна кажучы. Не паехаў жа ж ён з візітам да які-небудзь Тамбоўскую губернію. Прыкладна так, канешне, але ўсё ж таки нават у гэтым сённяшнім кантэксце прыехаць у Беларусь, то бок зрабіць крок у заходнім накірунку менавіта туды, адкуль на захадзе чакаюць магчымай наступнай вайны, гэта быў бы нават з псіхалагічнага пункту гледжання досыць удалы крок для России. А калі тут яшчэ прыехаць і паразмаўляць з Лукашенком пра ядерную зброю альбо паўдзельнічаць там у некаторых вучэннях, ну гэта толькі падвысіць градус панікі на захадзе. Можна падвысіць. Ну я бы паніка, напэўна, гэта перабольшана, так градус перасцярогі, назовем гэта так. Так што пэўны сэнс для Пуціна прыехаць там у Беларусь на адзін дзень, прынамсі на адзін дзень. Чаму не? Гэта ж было, калі не памыляюсь, у мінулым годзе ён жа прыязджаў адзін раз, можа, альбо у пазамінулым, я ўжо запамятаўся, шчыра кажучы. Ну так, хацеў бы ўнутраную сітуацыю, ведаеце, на фоне да дня палітвязняў, які вось адзначалі беларусы, такая вось ўсё ж таки у пэўным сэнсе трагічная, вельмі можна сказаць, дата гэтага дня 21 числа, і стала вядома про тое, что Паліну Шарэнда-Панасюк, якая планавалася, што выйдзе на волю пасля таго, якія працяглымі і вялікімі катаваннямі там прымусілі напісаць прашэнне аб памілаванні, знялі яе ў прапагандысцкім фільме, што яна па выніку так і не выйшла, як і не выйшаў на волю айцец Павел Лемех, таксама быў перазатрыманы. І ведаеце, зараз я нават ужо такія, ну я не ведаю, песімістычныя жарты, скептычныя чуў такое. Так што вось гэта і ёсць плато рэпрэсій, на якое мы нібыта выйшлі. Вот як вы думаеце, вот што гэта, для чаго гэта робіцца, якія мэты пераследуюцца? Я думаю, ну, па-першае, лічыць, што ў гэтай сістэмы можа быць там нейкае плато, гэта хутчэй ўсё ж таки наше жаданне. Канешне, мы ўсе жадаем, чтобы гэтыя рэпрэсіі якімсьці чынам спыніліся, каб людзі выходзілі на свабоду, каб новых людзей не затрымлівалі, не было новых працэсаў і іншае. Такі погляд, ён відавочны, гэта гуманістычны погляд, гэта погляд нармальнага чалавека, назовем гэта так. Праблема ў тым, што гэтая сістэма так не працуе. Гэта не тая сістэма, якую можна назваць чэснай у якімсьці сэнсе. Вось калі мы возьмем такі прыклад, вось, які быў прыклад Романа Протасевича.
Вот Роман Протасевич это напэўна такі прыклад, калі гэтая сістэма гуляла больш-менш чэсна. У тым сэнсе Протасевич сваю справу зрабіў, усё зрабіў як патрэбна было. Пасля гэтага ён за кратамі не апынуўся. Ну і то мы ж бачылі, як яны гулялі з ім да апошняга, які прысуд там выносіўся і як гэта выглядала. Выглядала спачатку так, што ніякага памілвання не будзе, што Протасевич таксама, не гледзячы на тое, што ўсё ён зрабіў і нават звыш зрабіў, чым ад яго можна было чакаць, што ён у выніку апынецца за кратамі. Но яны тут праявілі, так мовіць, яны з ім дагулялі. Вось псіхалагічна разыгралі ўсё, што магчыма, а потым гэтае было памілванне. І гэты садызм, а інакш як садызмам гэта ўсё абазначыць нельга, ён працягваецца. Вот зараз людзі робяць, можна ўжо сказаць, зрабілі ўсё, што гэтаму рэжыму патрэбна. Цяпер мяч на вашым баку. Вы павінны зрабіць у адказ крокі. А што яны робяць? А ў гэты момант яны кажа: не, мы будем вырашаць. Ты зрабіў, а мы яшчэ падумаем, а мы яшчэ пабачым, а мы яшчэ паразважаем. Так што вось гэтым яны жадаюць прадэманстраваць сваю абсалютную моц. Мы зробім з вами ўсё, што палічым патрэбным. Думаеце, што ёсць правіла нейкія для гульні? Думайце. А мы, можа, гэтыя правілы зменім падчас гульні. Вось гэта выглядае брутальна, гэта выглядае жахліва, у гэтым няма аніякага аптымізму, але, на жаль, мне вельмі прыкра гэта казаць. Кажу абсалютна шчыра, гэта зусім не тое, што я хацеў бы агучваць. Але я гэта бачу менавіта так, што гэтая сістэма працуе менавіта так. Заўсёды можна знайсціся яшчэ нешта, што не, ты яшчэ не пра ўсё прайшоў. Вось гэта будзе дадаткова, вось гэта ты яшчэ адчуеш, а потым мы паглядзім, можа і вызвалім. Ну так, сапраўды, і з гэтай нагоды ведаеце, што мне цікава зараз, вы ў курсе, хаця як шчыра самі прызналіся, не асабліва пільна за гэтым сочыце, адбываюцца так званая выбарчая кампанія па выбарах у Коордынацыйную раду. І учора у мяне тут у студыі былі дзяўчаты прадстаўніцы моладзевага наступа. У тым ліку былая палізняволеная Алана Кібрымарыам. І вось яны кажуць, адна з нашых мэтаў, якая прапісана ў нашай стратэгіі, у нашай праграме дзеянняў, калі мы будзем у Коордынацыйнай радзе, гэта ўсё ж такі дамагацца таго, каб Коордынацыйная рада выступала і выходзіла на заходніх палітыкаў, на заходнія структуры, для таго, каб ты нейкім чынам усё ж такі распачыналі перамовы з лукашэнкаўскім рэжымам з мэтай вызвалення палітвязняў. У выніку там нейкага там гандлю, не гандлю, любымі метадамі, але каб палітвязні выйшлі. Як вы лічыце, нас на фоне ўсяго того, што вы толькі што сказалі, гэтыя мэты і вось гэтыя словы, яны маюць перспектывы? Вот как бы можна ўсур'ёз гэта ўсё агучваць на фоне того, што мы бачым, як дзейнічае рэжым? Сёння мне відавочна зусім непростая роля, прыходзіцца казаць рэчы, як мне падаецца, патрэбныя, але досыць непрыемныя. Я пачну свой адказ трошки здалёк, але абавязкова да вашага пытання вярнуся. Што мы назіраем апошнімі днямі? Апошнімі днямі мы назіраем, што еўрапейскія лідары, што яны робяць? Яны накіроўваюць свае лісты ў Іран з нагоды смерці Раісі. Сабалезнаванні, так званыя пісьма. Яны робяць, там падкрэсліваецца роля Раісі, там вытрыманы яны звычайна досыць стрымана, але яны пішуць. Яны лічаць патрэбным гэта рабіць у іранскім выпадку. Яны пішуць з нагоды смерці чалавека, які адказны за рэпрэсіі. Тысячы іранцаў, якія прыязджаюць у Еўропу і атрымліваюць статусы, робяцца уцікачамі з палітычных прычынаў, яны гэта робяць праз гэты рэжым. І што робяць еўрапейскія кіраўнікі? Яны спачуваюць з нагоды смерці чалавека,
які адказны за палітычныя забойствы, за рэжым, які кідае людзей за краты, з рэжым, які яны звычайна крытыкуюць, як слушна крытыкуюць, як чалавека ненавісніцкі рэжым. І вось з прычыны смерці гэтага чалавека яны спачуваюць. Ну, гэта ж нішто іншае, як плявок у твар вось тым самым іранцам, якія ў Іране змагаюцца за дэмакратыю, за свабоду, за еўрапейскія, за заходнія каштоўнасці. І калі мы гэта перавярнем да беларускай сітуацыі, і вось я возьму гэтую прапанову, я задаю адразу пытанне: а чаму мы ўпэўнены ў тым, што еўрапейскія палітыкі увогуле палічаць патрэбным весці нейкія размовы з Лукашэнкам дзеля вызвалення палітвязняў? Для ўсіх, хто ў беларускім кантэксце, гэта балючая і вельмі важная тэма. А чаму мы лічым, што гэта важная і балючая тэма для людзей, якія вырашаюць еўрапейскую палітыку? Палітзняволеныя ёсць у розных краінаў. У гэтым свеце, на жаль, хапае агідных рэжымаў, нават пэўныя рэжымы яшчэ больш агідныя, чым рэжым Лукашэнкі. І тым не менш, у гэтых выпадках звычайна нейкія перамовы пра вызваленне не вядуцца. Таму, канешне, звярнуцца там можна. Можна нейкія прапановы зрабіць, але гэта не адпавядае сённяшняй еўрапейскай палітычнай кан'юнктуры. Тое, што адбываецца ўнутрыпалітычна ў Беларусі, гэта для Захаду зараз не галоўнае беларускае пытанне. Галоўнае беларускае пытанне, ці будзе, напрыклад, новае ўтаргненне з тэрыторыі Беларусі супраць Украіны, альбо ці будзе напад з тэрыторыі Беларусі супраць Літвы, Латвіі альбо Польшы. Вось гэта галоўныя беларускія пытанні. І я думаю, што пра гэтыя беларускія пытанні Захад бы з Лукашэнкам мог бы паразмаўляць, бо гэта пытанні, якія тычацца бяспекі заходніх краінаў. Што тычыцца пытання палітвязняў, безумоўна, Захад будзе працягваць крытыкаваць і патрабаваць вызвалення гэтых людзей. Што з Лукашэнкам нехта сядзе за стол і скажа: вось, Лукашенко, давай, ты вызваляеш палітвязняў, а за гэта цябе, напрыклад, адменяць нейкія санкцыі. Ну, гэта можна вылучаць такія прапановы і звяртацца і да еўрапейскіх палітыкаў. Яны відавочна гэта не зробяць. Таму што гэта зараз не адпавядае іх інтарэсам. А ўвогуле з маральнага пункту гледжання, наколькі варта, не варта ўвогуле ўздымаць гэтую тэму? З пункту гледжання маральнага гэта пытанне дваістае. Мы ж разумеем сутнасць гэтага рэжыму. Лукашенко заўсёды ў стане, як рабілі яго папярэднікі, якія дамаўляліся наконт палітзняволеных. Тая ж Германская дэмакратычная рэспубліка. Ну ж вядомы ж прыклад, што Федэратыўная рэспубліка Германія выкупляла дысідэнтаў. Іх прадавалі фактычна. Ну, для ГДР гэта ж ніколі не было праблемай знайсці новых. Яны проста бачылі, вось тут можна зарабіць добрыя грошы. Заходняя Германія гатовая купляць гэтых людзей. Ну, добра, будзем прадаваць і будзем прадаваць далей. Гэта ж сітуацыю з правамі чалавека ў ГДР ніякім чынам не палепшыла, хутчэй і пагоршыла. То бок, такія перамовы, яны сітуацыю прынцыпова ў Беларусі не палепшаць. Гэта з аднаго боку. З другога боку, мы таксама павінны ўлічваць тое, што для тых людзей, якія зараз знаходзяцца ў Беларусі за кратамі, такія перамовы ў выніку маглі быць адзінай магчымасцю выйсці на волю, захаваць сваё здароўе, захаваць сваё жыццё. Ну, калі мы возьмем такія прыклады, як, не ведаю, Мікалай Статкевіч, альбо Марыя Калеснікава, Максім Знак, Віктор Бабарыка. Ну, рэальна гледзячы на рэчы, якія іншыя магчымасці ёсць для іх выйсці зараз на волю, ну, толькі дзве, альбо нейкія перамовы кулуарныя паміж Захадам і Лукашэнкам, альбо крах рэжыма Лукашэнкі. Ну, да краху
крах яшчэ не бачны, назовем гэта так. А што тычыцца перамоваў, ну такія перамовы на дадзены момант яны, як мне падаецца, немагчымы. Сітуацыя, канешне, можа змяніцца, калі рэжым будзе слабець, калі для России сітуацыя на фронте будзе пагаршацца і адпаведна можа пачаць хістацца пуцінскі рэжым і лукашэнкаўскі рэжым, тады у гэтым выпадку такія перамовы могуць сапраўды адбыцца. Ну пакуль мы ад такой сітуацыі, на жаль, вельмі далёка знаходзімся. Ну і на завяршэнне трошку можа быть такого украінскага пытання, але з таким кантэкстам штосьці вось там такі вот алкапалітык Медведев апошнім часам загаварыў про легітым. Назіраецца стомленасць адпаведная ад войны, конечно, ну як інакш яно і быць не магло. І вось гэта ідэя, якая закидывается вось так полусловамі, так бы мовіць. Вось глядзіце, Зеленскі ён нелегітымны. Зеленскім мы нічога ніколі не падпішем, нічога ввогуле быць не можа. А калі вы можа там уладу нейкім чынам змянілі, ну не абавязкова, што там быў нехта ўжо такі прарасійскі, але быў бы іншы чалавек. Ну можа тады і што-небудзь бы атрымалася там вяртанне да стамбульскіх дамоўленасцяў і ўсё іншае. Так што яны ў гэтым сэнсе працуюць менавіта у такім накірунку і будуць гэта яшчэ пэўны час рабіць. Будуць спрабаваць, будуць глядзець, наколькі сапраўды улада Владимира Зеленскага трывалая. Ці магчыма там арганізаваць нешта кшталту вось гэтай аперацыі Майдан-3, яе так называюць украінскія спецслужбы. Ну думаю, яны праз пэўны час пабачаць, што не атрымліваецца зрабіць Зеленскага нелегітымным, не ўспрымаецца як ён як нелегітымны, што ён па-ранейшаму карыстаецца падтрымкай заходніх краінаў, што яны вядуць з ім перамовы, а будзе яшчэ канферэнцыя ў Швейцарыі, дзе будуць прысутнічаць не толькі еўрапейскія, не толькі заходнія краіны. І праз пэўны час гэтая гісторыя з нелегітымным Зеленскім яна сыдзе. Яна сыдзе таксама, як сышлі ў лютым 22-го года, яны ж падкрэслілі, што з Зеленскім мы не дамовімся, з гэтымі наркаманамі мы не дамовімся, а вось з вами украінскае ваеннае кіраўніцтва, украінскія салдаты, мы можа з вами дамовімся. Ну вось тады не атрымалася і гэтым разам нічога не атрымаецца. Тут больш цікава для мяне, як будзе паводзіць сябе Лукашенко. Лукашэнкаўская прапаганда, яна гэты наратыў расійскі падхапіла. Ну у гэтым нічога надзвычайнага няма, яны фактычна ўсе расійскія наратывы падхопліваюць. А вось сам Лукашенко, што ён будзе выказвацца на гэты конт? І гэта сапраўды выглядала б вельмі смешна, калі б Лукашенко пачаў там яшчэ выказвацца наконт нелегітымнасці Зеленскага. Лукашенко вядомы спецыяліст па правядзенні так званых у двукось чэсных выбараў. Да. Легітымны тройчы прэзідэнт, 3% легітымны прэзідэнт. Дзякуй вялікі, спадар Александр. На жаль, трэба завяршаць нашу размову, але у любым выпадку нагадываю вам, калі для вас гэта бяспечна, подписывайтеся на телеграм-канал Александра Фридмана, спасылачка у нас у каментарах. Ну і не забывайте про YouTube канал Еврорадио, подписывайтеся, расширвайте, пишите свои комментары, натискайте на звоночек, каб не пропустить наши наступныя сустрэчы со спадаром Фридманом. Дякую вялікі, жыве Беларусь. Жыве.